Так як кожны чалавек імкнецца быць шчаслівым, так жыццё кожнага скіравана на пошукі і дасягненне ўсё большага добра. І вось у ўспрыняцці трактавання гэтага добра і ёсць схаваны корань усіх праблемаў чалавека. А калі хочаце, таксама у разуменні добра і схавана таксама вырашэнне грамадска-палітычнага крызісу ў Беларусі. Сябры, прывітанне, з вами я, ксёндз Вячаслаў Барокі. На гэтым YouTube-канале мы разважаем пра хрысціянства ў сучасным свеце і даем таксама ацэнку ўсім тым падзеям, якія разгортваюцца вакол нас і разам з намі у святле хрысціянскага навучання. Сённяшняе разважанне прысвячаем прынцыпу агульнага добра. Гэта вельмі важная справа. На пачатку хацеў бы таксама прывітаць усіх новых гледачоў, якія падпісваюцца на гэты канал. І вялікі дзякуй усім вам за ўвагу да гэтага канала, дзякуй за каментары, дзякуй, што супольна мы з вами гэты канал як бы прасоўваем у інтэрнэтнай прасторы. Ведаеце, добро – гэта сапраўды вельмі важная справа і вельмі важна зразумець, што гэта такое. Бо насамрэч не ўсё, што нам падаецца добром і што мы выбіраем, у выніку добром сапраўды з'яўляецца. Часам нам падаецца, што гэта добро, але гэта як бы ілюзорна, але выбіраючы тое ці іншае, выбіраем для сябе не добро, а шкоду. І адбываецца трагедыя. Да таго ж, апрача таго, што выбіраем добро, то у жыцці трэба кіравацца не толькі добром індывідуальным, сваім асабістым, але думаць пра добро агульнае і заўсёды памятаць, што у адносінах паміж індывідуальным і агульным добром прыярытэтным ёсць добро агульнае, бо апошняе, як кажа кампендый сацыяльнага вучэння Касцёла, агульнае добро з'яўляецца гарантам добра асобы. Я раней паказваў гэтую кнігу, хоць немагчыма было назвы яе прачытаць. Сёння яшчэ раз пакажу і спадзяюся, ўжо можна будзе прачытаць, таму што дзякуючы вашым заўвагам я наладзіў сваю камеру такім чынам, каб не было люстэркавага карцінкі, да? Вось, але толькі так, як насамрэч адбываецца тут запіс, каб вы бачылі сапраўдную карцінку. Вось. Ну і захочваю не толькі назву гэтай кнігі прачытаць, але і саму кнігу, таму што вось гэты кампендый сацыяльнага вучэння Касцёла, ён з'яўляецца як бы рэхам Евангелія ў сучасным свеце. Евангелие – гэта прыгожая музыка любові, якая гучыць, але вось як яно гучыць у прасторы нашага часу і нашай прасторы, то адбываецца такое як бы рэха. І калі хочам жыць па Евангелію, то кампендый сацыяльнага вучэння Касцёла дае практычныя прынцыпы, падае, як тут і цяпер можна жыць згодна з тымі прынцыпамі, якія Христос абвяшчае. І як ужо падкрэсліў, агульнае добро, яно з'яўляецца прыярытэтным у адносінах да добра індывідуальнага. Чаму? Ну, таму што, як кажа кампендый сацыяльнага вучэння Касцёла ў параграфе 149, чалавечая асоба па сваёй сутнасці з'яўляецца грамадскай істотай. Чалавек створаны такім чынам, што ён не можа жыць сам. Сам можа быць альбо Бог, альбо воўк. А чалавеку, каб быць чалавекам, трэба іншы чалавек. І таксама, каб быць шчаслівым чалавеку, трэба таксама іншы чалавек. А калі так, то і трэба думаць не толькі пра добро індывідуальнае, але пра добро агульнае, пра добро іншага
чалавека. У гэтым і ёсць дабро асабістае чалавека. Калі думаеш пра агульнае, то пасля з агульнага карыстаеш, ну і на гэтым знойдзеш. Ведаеце, каб гэтыя разважанні, якія цалкам непростыя, былі даступныя для ўсіх нас, я прыгадаю такую прыпавесць адну, каб зразумець, што такое індывідуальнае, што такое агульнае і чаму агульнае ёсць у прыярытэце. Калі думаеш толькі пра індывідуальнае, то не выйдзеш на гэтым добра. Аднойчы у пэўнай хрысціянскай супольнасці святкавалі свята, ну і вырашылі пасля малітвы таксама адсвяткаваць так, як трэба, разам з віном, каб было радасна, і гэта ўсё было б на хвалу Божую. Але пасля, як высветлілася, з'явілася адна праблема, калі ўжо пачалі піць тое віно, якое прынеслі, а рабілі гэта такім чынам, што кожны, хто прыносіў віно, злівалі ў адну бочку, а пасля з гэтай бочкі ўсё віно чэрпалі і разам пілі. Ну, але калі пачалі спрабаваць гэтае віно, то твар кожнага крыху скваснеў, бо віно не прыйшлося па густу. Чаму? А таму, што віно мела смак вады. Бо кожны з тых, хто прыходзіў маліцца, яны палічылі, што трэба падумаць пра сябе, і думае чалавек так, я прынясу ваду, а з бочкі, як будзем чэрпаць, ніхто гэтага і не зможа заўважыць. Але праблема ў тым, што кожны так падумаў. Кожны пакіраваўся толькі сваім індывідуальным, прыватным, і ў выніку атрымалася тое, што атрымалася. Так вось, калі па жыцці не хочам піць выключна ваду, але хочам смакаваць добрае віно, трэба думаць пра агульнае дабро, а не толькі пра самого сябе. Касцёл кажа, што агульнае дабро наогул ёсць мэтай грамадства і прычынай яго існавання. Бачыце, якая важная функцыя для агульнага дабра. Гэта, з аднаго боку, наогул мэта грамадства, а з іншага боку, гэта прычына існавання грамадства. Так, Касцёл кажа у гэтым кампендыі ў параграфе 165. Сацыяльнае вучэнне Касцёла каштоўнасць агульнага дабра ўспрымае як адзін з трох галоўных прынцыпаў навучання разам з прынцыпам субсідыярнасці і салідарнасці. Пра прынцып салідарнасці я на гэтым канале разважаў тыдзень таму назад. Выходзіла відэа пад назвай «Салідарнасць па-беларуску», «Каін не беларус», і разважаў урэчышча таго, што сёння у Беларусі чалавек мае жыць такім прынцыпам «беларус беларусу беларус». Гэты прынцып агучыў не я сам, але Вітольд Ашурак. І вось, заахвочваю паглядзець гэта відэа, калі хтосьці не глядзеў. Паняцце агульнае дабро Касцёл бачыць шырэй, чым толькі сацыяльна-эканамічны дабрабыт. Гэта таксама вельмі важны момант. Касцёл бачыць шырэй агульнае дабро, чым сацыяльна-эканамічны дабрабыт. Чым яны адрозніваюцца? Бачыце, калі успрымаць агульнае дабро як толькі сацыяльна-эканамічны дабрабыт, то тады агульнае дабро нічым бы не адрознівалася ад такіх беларускіх паняццяў, вельмі добра вядомых, як бы каштоўнасцяў, так называемых, як стабільнасць, чарка і шкварка. Але ж гэта розныя рэчы. Агульнае дабро, сябры, гэта не пірог. Вот я вам паказваю такі прыгожы пірог, які сёння спёк дзеля таго, каб так наглядна ў гэтым відэа прадэманстраваць пасля з сябрамі я гэты пірог з'ем. Калі хтосьці з вас паспее прыехаць у госці у бліжэйшы час, то пачастую гэтым добрым пірагом. Але пірагом пачаставацца можна, да? Але агульнае дабро гэта не пірог, які
можна падзяліць на кавалкі. Агульнае дабро так не падзеліш, а таму тут няма мовы пра чарку, скварку, пра стабільнасць, толькі пра нейкія агульныя выгоды. Агульнае дабро, яно непадзельнае. Касцёл каталіцкі навучае у кампендыі ў параграфе 164 так. Яно не проста сума прыватных дабротаў. Будучы дабром усіх і кожнага, яно з'яўляецца і застаецца агульным, паколькі яно непадзельна, і толькі разам можна яго дасягнуць, павялічыць і захаваць, у тым ліку і на будучае. Сёння, сябры, можна казаць у Беларусі пра духоўны рост нашага грамадства, грамадства беларускага. Адбываюцца перамены, і дзякуй Богу, што беларусы адмаўляюцца задавальняцца толькі ранейшымі дабротамі матэрыяльнымі, такімі як чарка, скварка, стабільнасць, але заўважаюць, што ім у пошуках дабра не хапае яшчэ чагосьці важнага, яшчэ больш важных рэчаў. І для шчасця сёння чалавеку патрэбна праўда, справядлівасць, свабода, і без гэтага большасць грамадства ўжо не можа уявіць сабе жыццё шчаслівае. І вось такі падыход у пошуках агульнага дабра, а гэта дабро робіць чалавека шчаслівым, абсалютна не ёсць новы. Касцёл сцвярджае, што сам прынцып агульнага дабра вынікае перш за ўсё з годнасці, адзінства і роўнасці ўсіх людзей. Гэта цытата з параграфа 164. Бачыце, агульнае дабро вынікае з годнасці, адзінства і роўнасці ўсіх людзей. Тут няма ніякай мовы пра чарку, скварку і пірог, які я вам показаў. Пірог можна разарваць на кавалкі, агульны пірог на кавалкі і ўсё, але з агульным дабром так не працуе. Тут прысутнічае маральны аспект таксама. Гэта вельмі важная справа. І да таго ж нельга думаць, што агульнае дабро грамадства і ёсць сама мэтай грамадства. Гэта не так. Яно, агульнае дабро, як зноў ж такі цытуе дакумент касцёла, параграф 170, яно мае каштоўнасць, агульнае дабро, настолькі, наколькі суадносіцца з рэалізацыяй канчатковых мэт асобы і з універсальным агульным дабром усяго стварэння. Бачыце, агульнае дабро, хоць і ёсць у прыярытэце да дабра індывідуальнага, яно не перакрэслівае дабро індывідуальнае. І вось гэтая думка ушчэнт разбівае сучасную ідэалогію у Беларусі, бо некаторыя думаюць, што для дабра ўсёй краіны можна пасадзіць 500 чалавек несправядліва, кагосьці забіць, пакатаваць, но гэта ж усё для дабра. Не, так таксама не працуе гэты прынцып, бо гэта не ёсць сама мэта грамадства. Нельга забывацца пра мэту кожнага чалавека, што кожны чалавек, ён створаны, каб быць шчаслівым. Ёсць хрысціяне, якія ў пошуках дабра, трактуючы Евангелле, трапляюць у розныя крайнасці. Адны трымаюцца, напрыклад, прынцыпу хаты з краю, каб пазбегнуць якога-кольвічы ўціску з боку улады. Іншыя церпяць той самы ўціск і нічога не робіць Божага, каб змяніць сваю сітуацыю. Яны замест таго, каб памяняць у лепшы бок, яны проста прыстасоўваюцца да кепскага чагосьці. Але гэта не ёсць на хвалу Божую, хоць яны і кажуць, што вось трымаюцца прынцыпу «Христос церпеў і нам велел». Вось такога прынцыпу нават няма на беларускай мове. Прынамсі, мне не ёсць вядомы. Але мне так падаецца, што вось гэта апошняе сфармуляванне, яно сапраўды
немагчыма знайсці яго ў Евангеліі, але прыдумалі яго акурат тыя, хто самі не верыць у Бога, але хочуць мець несправядлівую ўладу над іншым чалавекам і такім чынам апраўдваюць невыгоды і ўціск іншага чалавека. Ва ўсялякім выпадку, як і першы, так і другі прынцып – гэта адыход ад гармоніі праўды Евангелія. Апостол Павел, тлумачучы сутнасць практычнай веры у вымярэнні зносінаў з іншымі людзьмі, кажа: «Бо не пра тое гаворка, каб вы рабілі палёгку іншым, а сябе пакідалі ва ўціску, але каб была роўнасць». Гэтыя словы гучаць у другім пасланні да Карынфянаў у раздзеле 8, верш 13. І прынцып роўнасці апостола Паўлы не перакрэслівае прынцыпу справядлівасці, што немало важна. Бо, напрыклад, у Савецкім Саюзе было так, была роўнасць, усіх зрабілі беднымі і хацелі і змагаліся з багатымі. Замест таго, каб змагацца з беднасцю, змагаліся з багатымі. І лічылі, што тады роўнасць будзе. І сапраўды роўнасць была, таму што ўсе былі бедныя. І падобная, хоць і мадыфікаваная мадэль развіцця грамадства стасуецца апошняе чвэрць стагоддзя і ў нашай таксама Беларусі. Згодна гэтай мадэлі бедным даваўся, усім даваўся бедны мінімум для ўсіх, каб багатымі маглі стаць толькі абраныя. Каму дазволена стаць багатым, ён можа стаць багатым. Але для ўсіх была роўнасць у Беларусі, бо ўсім гарантавана такая стабільная беднасць выжывання. Але не пра такі прынцып роўнасці гаворыць апостол Павел, калі кажа, што гаворка была аб тым, каб была роўнасць. Апостол Павел кажа пра роўнасць шансаў у карыстанні з агульнага дабра, а гэта ўжо зусім іншае, сябры. І далей апостол Павел працягвае у вершы 15 таго ж самага раздзелу, кажа: «Каб была роўнасць, як напісана, хто сабраў шмат, не меў лішку, і хто мала, не меў нястачы». Гэта роўнасць, яна справядлівая, каб і за шмат не было, але каб і за мала не было таксама. Хтосьці, разважаючы над гэтымі словамі, думае, гучыць яно, магчыма, і прыгожа, хоць, быць можа, складана для зразумення. Але ж наогул, як гэта магчыма ажыццявіць у рэальным жыцці, каб гэтыя прыгожыя словы ажыццявіць у штодзённасці, бо чалавек жа, вядома, слабы, грэшны чалавек, кіруецца іншым прынцыпам, і наогул, ці гэта магчыма? Ведаеце, я скажу так, як хтосьці не верыць у магчымасць рэалізацыі тых прынцыпаў, якія збудаваны на фундаменце навучання Евангелія, словаў Хрыста, няхай таксама не называе сябе хрысціянінам, бо ён такі хрысціянін, як той, пра которага я узгадаваў, што прыходзіў святкаваць свята парафіяльнае. Ён нібыта веруючы, але хацеў абхітрыць усіх іншых і ваду прынёс замест віна. Таму што не было ніякай веры. Чалавек рэлігійны, але не веруючы. А я, як веру у Хрыста, які ажывіў памерлую дачку Яіра, як чытаем у Евангеліі паводле святога Марка ў раздзеле 5, то я таксама давяраю і словам Ісуса, якія ён сказаў Яіру напярэдадні таго, як вярнуў яго памерлую дачку да жыцця. Не бойся, толькі вер. І як Яір верыў, то
то стала магчымым, што ягоная памерлая дачка вярнулася да жыцця. Вось як верым у Хрыста, то будзем верыць у тое, што магчыма жыць і згодна з прынцыпамі, якія Евангелие нам преподносіць. І як у Хрыста верым, то тады таксама прызнаем, што ёсць магчымасць будаваць лепшае грамадства, кіруючыся прынцыпам агульнага дабра. Сябры, даслухалі до конца, не забудьтеся поставіць падабайку, пакідайце каментары, дзяліцеся відэа у сацыяльных сетках. Ну, а з вами быў я, ксёндз Вячаслаў Барок. З намі праўда і Бог, жыве Беларусь, да новых спатканняў. Яшчэ нам адзін прынцып пазастаўся — субсідыярнасць. Гэта наогул разумнае слова, ну, але спакойна разберымся і з гэтым зусім непанятным словам. З Богам!